второй стали, за меня побежали. Са школы ў казарму Міністэрства адукацыі пастанавіла пасля сканчэння заняткаў прыцягнуць 10класнікаў да вучэбна-палявых збораў на 10 поўных дзён. Прадугледжана правядзенне вучэбна-палявых збораў ва ўмовах набліжаных да ўмоваў вайсковай часткі ў фармаце кругладзённага знаходжання навучэнцаў. Сёлета вучэбна-палявыя зборы для 10класнікаў падоўжыліся ў 2 разы з 5 да 10 дзён, а таксама атрымалі больш практычны фармат. Калі хлопцы будуць у вайскова-палявых умовах, дзе іх чакаюць заняткі па тактычнай, фізічнай, страявой і агнявой падрыхтоўцы, абарона ад зброі масавага паражэння, вывучэнне агульнавайсковых статутаў, то дзяўчаты ў гэты час мусяць прайсці медычную практыку на базе больніц і паліклінік, дзе будуць вывучаць вайскова-медычную падрыхтоўку і аказанне першай дапамогі. Гэта ж ж такі ідэалагічны накірунак, гэта пра вайну, гэта пра падрыхтоўка падзенняў, гэта пра тое, як больш ранейшым узросце ўпісвацца ў гэту жорсткую сістэму вайсковую. І калі гэта будзе такім чынам адбывацца, напэўна, там, не ведаю, што там педагогі будуць рабіць, ці нават іх там, можа, і не будзе, а толькі вайсковыя будуць гэта праводзіць, то гэта можа выклікаць і адваротны эфект, калі будзе такі ломка, супраціў і не пажадаюць падлеткі ў гэта ўцягваць. Другі важны момант, які адзначае псіхолог – прымусовы фармат. Без праходжання збораў школьнікаў не перавядуць у 11 клас. Адмовіцца ад удзелу можна толькі на падставе медычных паказанняў. Мэты збораў паводле Мінадукацыі – заахвоціць школьнікаў да вайсковых спецыяльнасцяў і маральна і псіхалагічна падрыхтаваць да службы ў войску. На мой погляд, магчыма, гэта першая мэта, гэта ўсё ж такі мілітарызацыя грамадства. І гэта ўплыў не толькі на саміх дзяцей, а на і дарослых прац дзяцей. Значна прасцей працаваць з дзецьмі і ўціраць ім нешта ў свядомасць, ці падсвядомасць нават, ізалюючы іх ад сям'і, ад бацькоў і ад магчымасці неяк сваё, ад іншых нават крыніц, можа, іх там і смартфонаў не будзе, і нічога такога не будзе. І гэта такі вельмі такая глеба для прапаганды вельмі цудоўная. Карані гэткіх вучэбна-палявых збораў вядуць у савецкае мінулае, калі школьнікаў вывозілі браць удзел у вайскова-спартовай гульні «Зарніца». Паводле нашай суразмоўцы Юліі, «Зарніца» не проста вясёлая беганіна па лесе з драўлянымі аўтаматамі. Гэта мілітарызаваная гульня, якая рыхтуе дзяцей да рэальнай вайны. У лесе немагчыма дзяцей дапільнаваць. Я заблукала. Гэтае пачуццё страху засталося на ўсё жыццё. Запомніўся яшчэ адзін эпізод. Ужо потым, калі старшакласнікі прывязалі мяне да дрэва і кідалі ў мяне шышкамі. А іншага малодшага хлопца, напрыклад, закапалі па шыю у пясок. У гэтых клубах агулам дзецям укладаюць адчуванне небяспекі, нянавісць да ўяўнага ворага. Вучаць выжываць. Сёння такой практыкай для дарослых застаюцца абавязковыя вайсковыя зборы. У лютым у межах планавага правядзення баявой гатовасці ўзброеных сілаў быў абвешчаны прызыў вайсковаабавязаных з запасу на вучэбныя зборы на Гарадзеншчыне. Ты всех призвал или кого-то не нашли? Всех. Всех Все призвал. 100%. Меньше было таких вот желающих где-то ускользнуть, найти какую-то причину. Зборы праходзілі ў неспрыяльных і цяжкіх для цывільнага чалавека зімовых умовах з часта мінусавой тэмпературай. Удзельнікі жылі на адкрытай мясцовасці ў намётах. Нам вядомыя выпадкі цяжкіх захворванняў сярод рэзервістаў. Удзельнікаў збораў абмежавалі ў магчымасці карыстацца мабільнымі тэлефонамі і пакінулі без сувязі з роднымі. З крызіснай сітуацыі для тысячаў сем'яў скарысталіся махляры, якія выманьвалі грошы ў сваякоў пад маркай, напрыклад, адпраўкі сямейніка на СВА. На мой погляд, у гэтым есть такая трошки паска паступовай падрыхтоўкі людзей і грамадства да таго, што дзяржава можа з вамі рабіць то, што ёй патрэбна, не гледзячы на тое, ці вы на гэта згодны, не згодны. 1 красавіка Александр Лукашенко падвёў вынікі свайго правярання баявой гатовасці ўзброеных сілаў. Выглядала як жарт. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. У рэгіёнах улады пачалі масава набываць вайсковую амуніцыю. Столінскі райвыканкам патраціў 640 тысяч рублёў на 400 бронекамізэлек айчыннай вытворчасці. 485 бронекамізэлек хоча набыць глыбоцкі райвыканкам. Вынікае з ягонай заяўкі на сайце дзяржзакупаў. Паводле Белполу, усе без выключэння райцэнтры атрымаюць сродкі абароны ў межах дзяржаўнай праграмы мілітарызацыі. Мілітарызацыя
милитаризируется право, милитаризируются дети, милитаризируется экономика. На территории Беларуси возводятся военные объекты, которые не нужны для государства, которые не готовятся к войне. Паралельна з мілітарызацыяй Лукашенко спрабуе паглыбіць ідэалагізацыю грамадства. Яшчэ летась улады абавязалі прыватныя кампаніі мець у штаце ідэолага. Нібыта за адмову выконваць гэтае распараджэнне 9 красавіка сілавікі прыйшлі ў офіс адной з самых вядомых архітэктурных студый у Беларусі «Зробім архітэктс», дзе затрымалі каля паўсотні працаўнікоў. Набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал сцвярджае, прычына ў тым, што заснавальнік бюро Андрэй Маковскі заявіў пра сітуацыю з ідэолагам у сацсетках. Зараз логіка сістэмы такавая, што трэба, каб ідэолагі рабілі тое ж самае і на асабістых прадпрыемствах, недзяржаўнай формы уласнасці дзеля таго, каб не атрымалася, як яны кажуць, паўтарэнне 2020 года, што, кажучы, на некаторых прадпрыемствах будуць свае ўласныя думкі, якія разыходзяцца з дзяржаўнай палітыкай. Уважаемый президент Александр Григорьевич Лукашенко. І нават такія звароты да ўладаў праз тык-ток могуць не застацца без наступстваў для беларусаў. Старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова прапануе ўводзіць адказнасць за, цытата, «сказанае ў тык-току», што аказваецца няпраўдай. А таму варта чакаць новых абмежаванняў у сацыяльных сетках. Аліна Скрыбунова, Белсат. Ігор Тышкевич, палітычны аналітык, з намі на відэасувязі. Вот цяперашняя ўнутраная палітыка Лукашэнкі, которая яшчэ больш, ад аўтарытарызма там паглыбляемся в таталітарызм, так, штодня ці не прыходзяць адпаведныя навіны з Беларусі, тэрор не спыняецца. Ці такая палітыка ўнутраная Лукашэнкі, яна мае, яна в прынцыпе супастаўная, яна адпаведная вось этому магчымаму дыалогу і ЗША. Яна можа быць трансфармаваная. Як? Яна можа быць трансфармаваная, гэта не азначае шлях да дэмакратызацыі, гэта азначае менш публічных падражнікаў. Гэта азначае меней арэштаў, больш лёгкі тэрмін для тых, каго судзяць і так далей. Магчыма, масавы выпуск палітзнявольных на наступных этапах. Таму што змены самога рэжыму, яны малаверагодныя, я маю на ўвазе змены характару кіравання. Але пры гэтым у Беларусі, як бы там не было, пры ўсім вонкавым, пры ўсёй вонкавай там стабільнасці альбо дэманстрацыі вонкавай сілы, нават вот тое, што было в падводцы, гэта істэрыя з вучэннямі, гэта тое, што зараз ідэолагі разганяюць, што грамадзін мусіць памерці за радзіму, і все іншае. Гэта, сярод іншага, тут не толькі траўма 2020 года, гэта дэманстрацыя таго, што сам Лукашенко, яго бліжэйшае атачэнне разумее, што шлях, якім ідуць, ён тупіковы. Гэты шлях, ёсць некалькі магчымасцяў вырашэння. Альбо дакарэнная змена сістэмы, што немагчыма, альбо ліквідацыя незалежнасці ходу Расію, што не хацелось бы. Альбо планаваны ці не планаваны транзіт улады, які асабіста Лукашэнку вельмі балючы. Але для таго, каб быў той же самы транзіт улады, в прынцыпе, патрэбна стабілізацыя на, умоўна кажучы, заходнім, калі да гэтага адносіць усе накірункі апроч расійскага полі. Гэта азначае паспяховы тыя ж самыя сепаратныя перамоўныя трэкі. Я не кажу, што той же самы транзіт, он рыхтуецца на гэты год. Не, на гэты год не нарыхтуецца. Але падрыхтоўчая база, падмурак, ён закладаецца. То бок гэтыя рэпрэсіі, спадар Ігор, то бок гэтыя рэпрэсіі, выбачайце, перабіваю, гэтыя рэпрэсіі цяпер, паглыбленне гэтых рэпрэсій, гэта таталітарныя практыкі, которые цяпер уводзяцца, гэта все-таки больш для таго, каб стварыць ту базу для вось этого транзіта ўлады? Таталітарныя практыкі — гэта спроба зацэментаваць альбо напалохаць грамадства на пэўны час, каб на момант нейкіх пераходу, на момант нейкіх зменаў не было нават націку на непрагназаваную актыўнасць, калі коротка. Але пабудаваць таталітарызм, вы ж не верыце ў гэта ў Беларусі. Глядзіце, пабудаваць таталітарызм на адносна кароткі час магчыма, чаму не? Пытанне ў тым, што сама гэтая сістэма вонкава, можна загнаць, можна пасадзіць. Яшчэ раз, мяняецца светавая сістэма, мяняецца ўклад эканомікі. Нават тыя ж самыя
беларускія чыноўнікі, нават бліжэйшае атачэнне Лукашэнкі шукаюць, вот яны заўсёды кажуць пра эканоміку, пра рынкі збыта, пра тэхналогіі. Яны самі цудоўна разумеюць, што на гэтым фоне рэжым заціскання гаек гэта працяг далейшай дэградацыі самой, у тым ліку сістэмы кіравання, бо кар'еру робяць не разумныя самастойныя, а лаяльныя тупыя, прашу прабачэння за выраз. Вось, ты, у каго адна звільнена, яка нацёрта фуражкай. У такім выпадку пра нейкі пераход дзяржавы на новы ўзровень, гаворкі не ідзе. І, адпаведна, калі глядзець нават гісторыю рэпрэсій, давайте узгадаем, окей, нават адны з самых цёмных часоў вайсковы камунізм. Што адбылося падчас НЭПа? Взялі на нажы тых, хто ствараў НКВД. Апроч Дзяржынскага, той застаўся жывы. Так. Пасля сталінскія рэпрэсіі. Што зрабіў Берыя? На нажы тых, хто, скажем так, рабіў першую хвалю, Ежову. Гэта закон логікі ў таталітарызме. Калі ты заціскаеш гайкі, рана ці позна, ты у тым ліку пачынаеш пажыраць частку сваёй сістэмы дзеля таго, каб пасля нейкім чынам змяніцца. Не кажу, што гэта хутка, але гэта можа быць. Таму станам на кароткі час заціснуць гайкі, ўсіх пасадзіць, загнаць, гэта магчыма. Але, яшчэ раз, знешнія варункі, яны дыктуюць іншы алгарытм. Гэта алгарытм, скажем так, зменшэнне колькасці вонкавых падражнікаў. Адпаведна, калі вонкавым падражнікам ёсць рэпрэсіі ўнутры Беларусі, гэта азначае, што іх трэба нейкім чынам трансфармаваць, каб прынамсі гэта не кідалася ў вочы.